дзень у эфіры свабода без гальшстукаў сёння з вамі я вячеслав ракіцкий апошнім часам мы ўсё часцей і часцей чуем пра новыя ініцыятывы ў справе прапаганды беларускай мовы пра новыя формы яе пашырэння ў грамадскім і культурным жыцці краіны аўтарами гэтых ініцыятываў пераважна моладзь вось толькі некалькі прыкладаў з апошніх дзён ужо заўтра 15 лістапада стартуе онлайн-конкурс беларускамоўных відэаролікаў які ініцыяваў 24охгадовымянчук эканаміст футбаліст ЮразЮчынка цягам некалькіх апошняніх дзён больш за тысячи чалавек падпісалі ў інтэрн-це у петицыю на адрес ерыканской кампаии Apple каб уе смартфонах і камп'аах прысутнічала беларуская мова петицыю склаў малады навуковец біолях мікіта буню тим часам кампанія МмтС стварыла інновацыйны адукацыйны проектект Мабільная бібліятэка сямі тумбаў якія ўсталяваныя на плошчы яуббаоласа чаты тумбы з беларускай літаратуры і вынік не прымусіў сябе доўга чакаць сярод лідараў паводле ліку запамповак творы Ваіля быкова Макссіма гаррэцка якуба коласа лююдмілы рублеўскай як йноўшыя тэхналогіі выкарыстоўваюцца дзеля прапаганды беларускай мовы і культуры Якія яшчэ рэзервы дзеля гэтай высокай мэты існуюць? Ці насамрэч мы можам казаць пра нейкі выбух грамадскай актыўнасці ў папулярызацыі беларускай мовы і ці злююцца асобныя ініцыятывы, ручаіны ініцыятыву ў рэчышча магутнай рак, ракі беларусіззацыі. Пра гэта мы павядзём сёння гаворку ў тэлестудыі радуе свабода. Маімі гасцямі акурат і з'яўляюцца маладыя і як кажуць прасунутыя ў новых тэхналогіях людзі Гэта філёлях Таяна цуканова дзякуючы якой э, дзякуючы ініцыятыве якой і працы ужо да калядаў дзеці змогуць у планшетах і смартфонах фірмы Apple чытаць і слухаць, каскі па-беларуску і ангельску таксама тут мой калега журналіст павел белаус які яшчэ з'яўляецца і кіраўніком культурніцкай пляцоўкі арт-сядзіба і а ным з прыоррытту дзейнасці гэтай пляцоўки арт сядзіба з'яўляецца пашырэнне беларускай мовы культуры таксама павел вельмі прасудтан прасунуты ў кампутарных тналогіях э, ён блогер у фейсбу у іншых социальных сетках там я думаю что на тую темуу якую я абвясціў нам будзе пра што з вами паварыць Вось я перелічыў ініцыятывы апошніх дзён что вы яшчэ маглі б такое цікавая дадаць что я яшчэ упусці что яшчэ кідаецца вочы ну вось мне узгадалася что я таксама чуці сустрака ў інтэрнэце апошнім часам напрыклад таксама буйны мабільны аператор валком яны уже не першы раз падтрымліваюць такую ініцыятыву кіноконг і фінансуюць пераклад трэйлераў цікавых голливудскіх фільмаў якія вось выходзяць у пракат на беларускую мову і потым гэта з'яўляецца на Ютубе і ўсе могуць паглядзець гэтыя трэйлеры у беларускім перакладзе русы сваіх смартфонах у інтэрнэце у сацыяльных сетках у на канале youtubeба і так таким чынам прыйсці на гэты фільм ён правда ўжо па-руску будзе але вось трэйлеры яны перакладаюць по-беларуску яшчэ вось одна ініцыятыва про якую я сёння дарэчы пачуў гэта э, ініцыятыўная група перакладае там э, контент так онлайнавай вельмі папулярнай гульні word of tanks на беларускую мову і вядома што гэты пра продукткт таксама беларускі і гэтая гульня з'явілася ў беларусі Ой, зараз з'явілася ініцыятыва што каб гэтая гульня таксама была і у беларускамоўнай версіі але такіх ініцыятыву вельмі багата апошнім часам скажите вот юра юрченко якраз назваў гэтую вот сваю ініцыятыву крокам наперад сапраўды гэта можна назвать крокам наперад у пашырэнні беларускай мовы Як вы дзічыце ну вядома калі асноўная мэта роликка гэта матываваць гэта заахвоціць размаўляць на беларускай мове і канешне калі ёсць такі стымул і кожны будзе нешта ствараць сва сваё то е гэта будзе мець плён Я лічу што гэта вядома гэта крок наперааты яшчэ хочется дадаць што вось апошнім часам я сутыкнулася з тым што неяк трэбасу прасун... прасоўваць вед і пра наш прадукт будучы у соцсетках і сустукнулася з тым что беларускай мова беларускамоўных суполак у суцсетках даволі шмат як бы і пачынаючы ад нейкіх беларускам цитат беларускіх класікаў скончываючы просто элементарнымі, нейкім малюнкамі з перакладамі словаў якім мы карыстаемся кожны дзень там каб вельмі шмат моладзі там лайкаюць перапошліваюць гэта конечно все пачынаецца з гэтага але хочется спадзявацца что, нейкі момант нешта ўключцца ў голове і люди просто пачнуць размаўляць нарэшце не і ага. можна я вось дадам наконт матываваць так вось гэтых конкурс відэаролікаў там асноўны мессыж что трэба ствараць відэаролікі там з пэўнымі цытатами якія будуць матываваць лю людей і я вось скажу что на самой справе менавіта контент у социальных сетках у гэтых новых проектах больше з'яўляецца менавіта і накіраванага на, на матывацыю і такі і яны не змяшчаюць у сябе больш за ўсё-іх матывацыйных матывацыйнага зместуось один з прыкладаў яна уже некалькі гадоў існуе суполка в кантакте называется лидбел гэта одна з буйнейшых наогул беларускіх суполак у кантакте якая налічвае по- моемуму 110 120 тысяч чалавек і складаецца і стала яна популярная дзякуючы таму что хлопец э, знаходзіў прыгожыя малюнкі дадаваў беларускую нейкую цікавую цытату альбо цікавы там афарызм никую niкую кі цікавыя словы якія падхоплівалі люди перапошвалі дадавалі сабе Такім чынам гэтая суполка раскрутуцілася вось такога контенту якое типа гавары по-беларуску там каб гэта пакуль гэта не стало маййнстрымом ці нечага вось падобнага вельмі шмат і гэта вельмі актыўна вось менавіта лайкаецца і перапошваецца людзь вельмі вельмі цікава павел сказал пра матывацыі але ваш проектект мне падаецца таксама вельмі цікава і займае нейкую сваю нішу вельмі частно говорим что выхаванне павінна пачынаться з, з маленства і вось ваш проект скіраваны для дзяцей і вельмі цікава там что апошнім часам я просто не могу гэта зразумець потому что я человек далёка не прасунуты ў гэтым зі я раптам гляжу зусім малые дети 5 6 7мігадовые ўжо маюць у руках мабільные телефоны бацькі им даюць и смартфоны больш про такие закручаныя и планшеты і вось вы для дзяцей ствараеце Вось гэты праект яны змогуць глядзе як я зразумеў, і глядзець і слухаць беларускія казкі і варыянты ангельскія к далі. крыху больш пра гэты праект расскажыце. Ну гэта будзе прыкладанне для мабільных прыладаў і гэта будуць паўнавартыя кнігі толькі што не друкаваныя. В можна будзе прачытаць яе, гартаць старонкі будзе уключить або выключыць агучку восьось ну як бы я вельмі люблю друкаваныя кнігі але зараз разумею что прагрэс не стаіць на месцы як бы беларуска мова павінна быць сучаснай павінна быць у мабільных прыладах восьось і ну ёсць с свои плюсы у тым каб кнігі былі таксама электронным вы это ваша ідэя ці гэта частка нейка глебального так эта частка междужнародного культурнага проекту усяго ім за задзейнічана каля 50 чалавек гэтыя перакладчыкі і аўтары і, і праграмісты, дызайнеры. стваральнік проекта павел Сману. ён За ён такі чалавек са светы, можна сказаць, ён шмат вандруе. і наша мэта гэта стварыць такую глобальную сетку беларускі глобальнальную сетку кнігарняў. То бок пры сам прыкладанні будзе ў выглядзе кніжнай паліцыі. І калі кніга, напрыклад, бел беларускаская кака трапляю гэтую сетку, так бы мовіць mm -hmm. Тэкст рассылаецца перакладчыкам з іншых краінаў. На сённяшні дзень гэта Польша, Россия,краа, В'етнам рыхтуецца грецкая і французская паліці там змогуць беларускія так, казкічытаць для так, дзе. Так, так там змогуць дзеткі гэтых краін змогуцьчытаць беларускія казкі у перакладзе на сваю мову. А, і ў той жа час калі кніга бы нам на мове арыгіналу іншай краіны, напрыклад французскай, грецкай і, грецка і так далей трапляе ў нашу сетку, мы перакладаем яе на беларускую і гэта будзе унікальны контент, то бок кніжкі, якія немагчыма будзе знайсці ў друкаваным выглядзе у якасным перакладзе якасныя вучцы з прыгожымі яскравымі малюнкамі. Але мне разумеце, як я хацеў падкрыціць адну такую немалаважную яккаць і адну такую рэч, для пашырэння беларускай мовы вельмі моцна заміная расійская мова. Да. А, і тут узнікае канкурэнцыя, Наколькі вашы казкі ці гульні, пра які Павел гаварыў, могуць быць канкурэнтна здатнымі адносна расійскай моўнай падобнай прадукцыі. Ну мне здаецца, што перш-найперш павінна быць матывацыя у бы, людзей. Мы не можам прымусіць карыстацца гэтым прыкладаннем. Мы не можам прымусіць э, размаўляць на мове. Так мы робім, мы, мы робім гэта як для сябе. Так? калі мы адчуваем, што гэта нам гэтага не хапае і мы гэта робім. Менавіта таму у нас існуе функцыя пераключэння мову, але не паміж расійскай і беларускай, паміж ангельскай і беларускай. Гэта так, так, значыць не толькі перакаладныя казкі, а і казкі беларускія, беларуская, народныя.са так так, так, праза... Яны будуць так праз некаторы час будучи таксама пераказаныя на як з гульнямі вы з гэтымі Ну наогул я скажу што у першую чаргу калі людзі гэта пачынаюць рабіць гэта яны робяць для сябе і калі з'яўляецца ініцыятыва там нешта перакласці ці перакласці там там той жа сайт в кантакце ці Facebookейсбу на беларускую мову, калі ён там ёсць па-расейску, то гэта узнікае патрэба ў гэтых людзей, яны гэта робяць у першую шчаргу для сябе, а потым гэта падтрымліваюць і далучаюцца іншыя людзі і такім чынам гуртуецца нейкая ўжо там кааліцыя ці групоўка людзей, якія зацікаўленыя ў гэтым. І такім чынам гэта все развіваецца, што людзі зацікаўленыя самыя, пасля сваім прыкладам зацікаўлююць іншых і вось ідзе такое развіццё і не трэба тут, разлічваць на нейкую масавасць бо mm -hmm. ну і так скалася что все ж так таки беларуская мова ну свядома выкарыстанне беларускай мовы гэта выкарыстанне альбо нейкай і інтэлігенцыі эліты людзей э, якія ну як бы якія прыйшлі да разумення гэтага і в прынцыпе у гэтым добра і, як бы я не бачу ну, вельмі здорово сапраўды тому что пачуўшы нейкае слово по- беларусю по-беларуску моладзь можа э заахвоціцца зацікавіцца этой мовай зрэшты вы ж таксама э, не напэўна не ад сама дзяцінства для вас мова івала вот як вы прышлі да беларускай мо пра што скаханне <свеч> вы Ой ну гэта у мяне неяк А у мяне пра все ж таки праз музыку прыйшло праз 8 пачу убачыў зацікавіўся по па, па лесуннет паслухаў ты Р прочычитал нейкую кніжку неяк это паступова таким, таким чыном можем канцтаваць что прынцыпе і ваш прыклад і многіх іншых людей я скажем беларускамоўна аднараджэнне але я прыйшоў до да любові до да ангельскай мовы прастуеш самую рок-музыку Так таким чыном вось вы пераканал у тым что вось гэтыя ваш ініцыятывы вось гэтыя гульні каски по-беларуску гэтак далей іншыя розныя а, сучасныя з'яваю з віртуальнай прасторы гэтак далей могуць стаць стымулам трамплінам да беларусыы так тут ёсць уже вельмі добры прыклад калі буйныя кампаніі ты ж напрыклад валком МмтС яны у самі у сваёй дзейнасці у ну пэўных накірунках дзейнасці пачынаюць актыўна выкарыстоўваць беларускаму у тым ліку у рэкламе у тым ліку у стварэнні восьось новых нейкіх праектаў ці у падтрымцы проектекту яны бачаць што гэта запатраббавана і яно як бы працуе на іх імідж і напрыклад восьось той жа прыклад з конкурсам відэаролікаў крок наперад там можна убачыць на сайте что Юраз ён звяртаўся і да вялікай колькасці камерцыйных кампаній там можна бачыць сайте, што у да выні партнёрамі сталі кампан dsl э, аега якія таксама убачылі ў гэтым перспектыву і гэта показвае что ну на самойй справе і бізнес разумее что гэта можа мець ім карысне вот, павел зараз выказаў даволі аптымістычную такую думку про тое что ў Б белеларусі і бізнес пачынае прыходить да разумення что у ў... у гэтым бізнесе у іх справе вот скажем мецэнацтва спонсарства а можа да, мець пл авогуле наколькі из ваших гледзяшчы вот як вы пачынаете розныя проектекты наколькі лёгка атрымаць падтрымку у тым ліку фінансы тому что у юрчынки як я зразумеў не зусім проста ён там сотни ірмаў прайшоў напэўна А вы як лічыце леггка атрымаць ну, я не могу с сказать лёгка потому что ширрака что тычыцца нашага проекту нас як такога фінансавання нямапрост. Вось і ну, мне здаецца, што галоўнае гэта як знайсці патрэбную чалавека патрэбны час. Вось не заўсёды гэта напэўна адбываецца, але той хто шукае той знойдзе. Я напэўна, буду таксама аптымістычны ў гэтым. Але больш усё ж гэта ініцыятывы, э, скажа б такія ну дзеля душы, дзеля сэрца зарабіць на гэтым практычна не ж так. немагчыма. Да? ене, ну, гэта у першую чаргу э, альбо уласная самаярэалізацыя, сама рэалізацыя сваіх ідэй, альбо гэта у першую чаргу для сябе робіш, А калі гэта у выніку становіцца патрэбна іншым, то гэта яшчэ дадатковы бонус павел вось на вашейй культурніцкай пляцоўцы артсядзіба вельмі шмат розных мерапрыемстваў як я уже сказаў на пачатку што адной з задач з'яўляецца якраз популярлярызацыя беларускай мовы культуры зрэшты культуры мова гэта тое самае практычна моўныя сустрэчы со знанымі філёлегами пётрам садовскім венцуком вячоркам гэта так бы мовіць клясыка у прапагандзе мовай а новыя формы вы шука нейкае выкарыстанне мультымедыйныя выкарыстання новых тэхналогіяяў так ну мы э, спрабуем зразумела што таксама шукаць э, новыя формы адна з формаў як мы прыцягваем увагу да мовы і да беларускамоўнай супольнасці тым што па-перша пляцоўка у нас на першую чаргу беларускамоўная там у нас контент той же суполак сайту все по-беларуску але мы ніколі не забараняем те штурховым лю людей якія читаюць вершы по-руску ці прыходдзяць до да нас и хочуць нешта правесці по-руску бы мы кажем калі ласка бо першая у нас была задача это открытая пляцок открытая до новых ініцыятыў але у выніку калі яны приходдзя до да нас и бачишь твой тут люди по-беларуску наступный раз она уже нам и афішу по-беларуску досылають и могут рэс-реаліз по-беларуску зрабіць то бок яны бачаць што гэта як бы нормальноальна і пачынаюць і ў сваёй галаве неяк па-іншаму усведомамляць вось э, стаўленне да беларускай мовы а з мерапрыемстваў Ну я магу сказаць што усе вялікая вялікі такі наш э, вынік працы амаль год мы рабілі фільм мова музыка маладоць які быў прысвечным на торы гады назад выйшаў прысвечаны э, мове ад 80х до да сённяшніх дзён якусь развіваліся рок-гурты калі іх у 80 быў толькі мроя і бонда і калі ўсё на сённяшні дзень Ну я думаю что пад сотню гуртоў у беларусі невядомых ці маловядомых знакамітых якія спяваюць по-беларуску і гэтае развіццё ёсць і гэтыя гурты ніхто не прымушае спяваць по-беларускі яны самі до да гэтага прыходзіць от тогого что там у 80 быў як я сказал один-два гурты і до сотні сённяшніх негледзячыось на тую сітуацыю якая есть украіне с прапагандой ці папулярызацыі мовы зразумела в разумеце сёння уже той час калі чалавека вельмі цяжка здзівіць нейкімі новыми тэхналогіямі магчымасцямі мы уже нібыта штодня живем і чакаем что яшчэ можа з'явиться потому что я вот кидаю вокам на все свое жыццё Боже мой я і магнеттофон перажыў і віда могу магнітофон фон ідзеVдзі пплееры і сядзі і разумееце і мабільныя тэлефоны і гэтак далей, і гэтак далей а але ўсё роўно здзіўляюсь вас гэтыіх тумбы як паставілі на плошчы як убакоаса но вы разумееце я быў у стане нейкага гуманітарнага шока mm -hmm. там что як гэта Мачыма падысці до да тумбы і спампаваць сабе кніжку я гэта бачу на свае вочы як людзі робяць і маладыя і старэйшыя якія яшчэ рэзервы сёння не, не выкарыстаныя для папулярызацыі культуры які тэхналагічныя, Так далей что яшчэ трэба зрабіць можа у вас ёсць у плянах у вас таких прасунутых маладых людзей но я на-перша скажу что магчымацей э, значна боль з'явілася вось дзякуючы тым жа э, і інтэрнэту і сацыяльным ресурсам что чалавеку значна прасцей стала данесці сваю працу інфармацыю про сябе про сваю дзейнасць праз э, даслаў е-mail у рэдакцыю некага радыці просто зрабіў суполку і по туды дадаваць людзей і, і ў выніку як бы пра гэта даведалася нашмат больш людзей ці там стварыў пра программуу Нубу вельмі шмат э, магчымасцяў з'явілася і вось гэта дазваляе такім чынам з'яўляцца новым ініцыятывам і прасцей хутчэй пра сябе заяўляць тому тое што будзе ну там Я думаю, што мы еще паслухаем адказ Таяны, а пасля ў мяне ёсць канкрэтнае пытанне. Я хацела б сказаць, што мне здаецца, на дадзены момант справа нават не столькі ў новых технологлогіях, колькі ў матывацыі людзей. То бок можа быць нейкая віртуальная рэальнасю, што заўгодна, планшеты, смартфоны, але людзі просто застануутся гугл іміі да гэтага. і важна, каб ствараючы любы праект, ствараючы любую праграму, все што заўгодна. Важна знайсці свайго чытача карыстальніка і натхняць людзей на стварэнне сваіх нейкіх праектаў і карыстацца мовай. абяцанае канкрэтнае пытанне. Ч ўсё, Ці любы софт? Сёння можна спампаваць з інтэрнэту па-беларуску і ці задумваецеся вы над тым, што можна зрабіць і як можна зрабіць? Ну ба спад... такія спадвижнікі, якія Google зрабілі по-беларуску, вкіпедыю і гэтак далей. Ці, мо... ці думаеце вы ў гэтым накірунку? Ну, зразумела, што не ўсё, бо ўсё ж такі беларускамоўны э, асяродак і так мовіцьце, рынок не такі ўжо вялікі, то зразумела, што не ўсё існуе, Але добра, што шмат чаго ўжо ёсць. А вось мой калега адзін перад пачаткам перадачы, зыходзячы на рэакцыйнае заданне парасіў мяне, каб я задав вам такое пытанне,чаму ўсё скіравана на э, Apple? Чаму Android закідваецца, пракідваецца і што значна больш э, магчымасцю ў карыстання беларускай мовы праз Айфоны, э, чым праз СамungAnd. Ну, мне здається, што хутчэй накіраванасць на, на Appleпламану так званых. То бок ёсць людзі, якія просто вось, фанаты Apple і што яны будуць спампповаць і такая сітуістстыку меркавання, што перш-найперш трэба стварыць для Apple. Вашы какі можна, будзе? вы, вы думаеце про той,. Так, мы, зараз, мы зараз шукаем распрацоўшчыка прыкладання для андроіда. до нас можна звяртацца з гэтымі прапановамі спадзяемся что каб пашырыть колькасць чы читачоў и больш деток змоглі читать наши казки мы збіраемся таксама зрабіць прикладание для андроида вы пагаджаете все что як бы apple убольш привели об ванным стане чыма ну, ну apple больше так як кажуць каста да там людзію але як бы в беларусі все ж таки по статыстыцы значно больше людей в мае магчымасці карыстаецца менавіта андроідам на сённяшні дзень. Калі я быў зусім маладым і вучыўся ва універсітэце вывучаў тэлебачанне, тэатр і тады вельмі і тады гаварылі, што перадусім тэлебачанне гэта праваднік культуры. Пасля пачалі доказваць, і я быў сярод тых людзей, што тэлебачанне з'яўляецца э, само відом мастацтва, не толькі правадніком мастацтва, але і само з'яўляецца відам мастацтва. Ці можемм гаварыць пра празні, нейкую празні, новую культурную прастору, Я маю на увазе беларускую культуру ў звязку з выкарыстаннем новых тналогій. Ч становцца яны самі? фактам культурыці маглі бы на этого вот адказаць ці просто вось гэта нейкая прылада ці гэта ўжо нейкі факт сённяшняго культурнага жыцця гэтай прасторы ці з'явы такці я ну напрыклад в Новыя тэхнагіі з тымі штумбмі паказва, што новая это новая магчымасць, это ўсё та ж такі это з'ява, якая вызывае рэзананс, вызывае цікаўнасць у прынцыпе. І тая ж з'ява таго, што кніга стала электроннай і мы можеммваць не проста друкаваную кнігу, а ўжо там электронная кніга, таксама з'ява, это сённяшняя сучаснасць. Тому, як бы такіх з'яў ты ж самаы ўсе апошні прыклад ініцыятывы літара а таксама з'явілася яны, Чтаюць беларускамоўныя вершы на відэа, там прыгожыя, я назваў хіптарскага выгляду. моладзь чытае вершы там танка, э, панчанкі, барадуна э, ці богданоючы па-беларуску запісюць на відэа ісля выкладаюць. Так таксама цікавая новая з'ява. віддэа-вершы ёсць аўдыовершы это таксама новыя з'явы раней былі вершы толькі друкаваныя сёння відэавершы аўдыявершы з'явы і и... у Гэта можна можа прэтэндаваць як на відм рот мастацтва заборнікі цэлыя выходзяць аўдыё вершаў не просто верш у кні у кнізе а верш на дыску зборнік вершаў на дыску аўды кнігі удынігі ўсё новыя з' новыя з'явы формы напэўна мастацтва, мастацтва як так. вы лічыце Не ведаю як паспрачалася чарака мне здаецца что это неяк значна вельмі гучна сказана мастацтва у Ну гэта з'ява так, але для того, каб прэтэндаваць на мастаст, напэўна, павін прасці нейкі час, таму што ўсё вяліка бачна на адлеласці. Паглядзім. Ну і апошняе пытанне як кажу тост тест на э, тест на ваш аптымізм ці пессіізм Вы верыце ў выніковасць вашихых ініцыятываў праектаў ці будуць яны працаваць вельмі шырока ці дасягнуць э, нейкай масавасці ці, ці толькі родзі, э, ці, кажучы, ў асяроддзіжо вызначаных беларусаў ці грубо кажучы у нашым беларускім гета. Но мы вельмі на гэта спадзяемся, але нейкихх не завышаных чаканняў няма Ну я магу сказаць на прыкладзе артсядзіба мы э, у кастрычніку адчынілі новую пляцоўку зноў не виртуальную рэальную і напрыклад на, на кастрычнік у нас з 30 дзён по-мому 23 дні кожны вечар не толькі намі, а іншымі ініцыятывамі, Ну занятыя ці прапанаваныя нейкія мерапрыемствы, яны амаль што кожны дзень праходзіць. Я магу паказаць, што такім чынам і мы, як беларускамоўная супольнасць цікавім людзей і яны звяртаюцца да нас, прынамсі, каб нешта сваё правесці ці прыйсці на тое, што праводзім мы. Можа, у якасці правакацыі, а можа і як сапраўдную праўду я яшчэ адну кіну рэпліку у чаканні ваша адказа. Повіьте. На пачатку перабудовы. При канцы 80идесятых пачатку 90-х гадоў будаўніцтва новой незалежнай дзяржавы мы былі такімі аптымістамі я таксама тады веру што беларуская мова будзе адзінай дзяржаўнай што поўнік помнікі ленніную калініну знясуць і паўстануць паўнік помнікі наш беларускім героем вуліцы будуць называцца по-іншаму вернуць ім старыя назовы а новыя вуліцы будуць даваць памяці дзеячу культуры беларускай шмат ініцыятыва ўзнікалана тая спадчына той часопіс якім як працаваў кіраваў гэта шмат чаго варта і вось мы стаім зноўля разбіта карыта зноў нібыта новы этап адраджэння не боіцеся ж таго выніку з'яўляецца тое что вы зараз робіце той прыступкай ад якога нарэшце мы прыйдзем да беларусі беларускай мовай да беларускай культуры какой ну так конечно, это уже глобально так дух ну канечней я я часам кажу про правака кап я не веры у лепшае не было такого аптымізму душы то э, сябрамі 5 разоў у новых месцах не адчыняў арт сядзіб уже давно забілі і все займаліся бізнесам і, і зараблялі грошы але мы па поступ... Мэт накіравана кожны раз, дзел бем сябе, дзяў бем іншых, як бы ідзем да сваёй мы. Ну, спадзяюся, што прыйдзем як бы каб, каб не было такога жадання і не было мару, то б нічога і не рабілі.ця на ваше так, заключаныя слова. Згодна я, Працитую караткевіча, скажу ягонымі словамимі: рабі нечаканая, рабі, як не робіш ніхто і тады пераможаш. Дзякуй вялікі. Ну вось на гэтай аптымістычнай ноці мы і закончым нашу сённяшнюю сустрэчу з прасунутымі тэхнічна і інтэлектуальна беларусамі Таянай цуканавай і Палам Беавусам. З вамиамі быў Вячеслав Ракіцкі, сстрэнімся пра тыдзень.